Яшчэ не сакавік, але ўжо і не люты. Дзяўбеш чарсвелы снег сцюдзёная імжа. Озалілы лес, яшчэ марозам скуты, усцятыя палі, не просіцца душа. Але ў пагодны дзень то сцішана, то рэзка, праз дум пласты праклёўваецца ў ёй у прачуванні змен, як першая пралеска, вяснова светлы гаманкі настрой. Нас вабіць таямніцаю чакання, і ён прыходзіць аднаўлення час. Аднойчы прыйдзе ён і не застане, ці, можа, забярэ з сабою нас.